Апостальская канстытуцыя, якая ўводзіць у дзеянне Божы афіцый, паводле пастановы Другога Ватыканскага Сусветнага Святога Сабору. Павел, біскуп, слуга слугаў Божых, на вечную памяць. Песню хвалы, якая вечна спяваецца ў нябесных сядзібах, і якую прынёс у гэтае зямное выгнанне найвышэйшы святар Езус Хрыстус, заўсёды на працягу столькіх вякоў з вернасцю ўзносіў касцёл, надаючы ёй цудоўныя і разнастайныя формы. Літургія гадзінаў паступова развівалася і стала малітвай мясцовага касцёла. Яна ўзносілася ў вызначаныя гадзіны і ў акрэсленых месцах пад кіраўніцтвам святара, была як бы важным дапаўненнем, пры дапамозе якога тая вяршыня Божага культу, якая заключаецца ў эўхарыстычнай ахвяры, распасціралася і пашыралася на гадзіны жыцця чалавека. Кніга Божага афіцыя, якая з цягам часу узбагачалася новымі элементамі, стала прыдатным інструментам таго святога дзеяння, для якога прызначалася. Паколькі ў розныя эпохі у спосаб цэлебрацыі Божага афіцыя ўводзіліся значныя змены, сярод якіх трэба адзначыць індывідуальнае чытанне афіцыя, не дзіўна, што гэтая кніга, названая калісьці брэвіярыем, прыстасоўвалася да розных формаў, якія вялі часам да змены самой яе структуры. Недахоп часу не дазволіў Трыдэнцкаму сабору завяршыць рэформу брэвіярыя, і яна была даручана апостальскай сталіцы. Рымскі брэвіярый, абнародаваны нашым папярэднікам святым Піем V у 1568 годзе, меў на мэце перш за ўсё тое, каб у адказ на шматлікія патрабаванні забяспечыць адзіны парадак кананічнай малітвы ў лацінскім касцёле, чаго не было ў той час. Цягам наступных вякоў папамі Сікстам V, Кліментам VIII, Урбанам VIII, Кліментам IX і іншымі праводзіліся шматлікія перагляды. У 1911 годзе святы Пій X выдаў новы брэвіярый, падрыхтаваны на яго загад. Аднаўленне, паводле даўняй традыцыі штотыднёвага чытання 150 псальмаў, цалкам змяніла расклад псалтыра. Усе паўторы былі ліквідаваныя, з'явілася магчымасць дастасоўваць псалтыр будняў і цыкл біблійных чытанняў да афіцыя святых. Акрамя таго, нядзельны афіцый набыў большае значэнне і быў пашыраны, каб атрымаць першынство перад святамі святых. Літургічную рэформу далей працягваў Пій XII. Ён дазволіў выкарыстоўваць як у індывідуальным, так і ў публічным чытанні новы пераклад псалтыра, зроблены папскім біблійным інстытутам. Спецыяльнай камісіі, створанай ім у 1947 годзе, было даручана разгледзець пытанні наконт брэвіярыя. Пачынаючы з 1955 года праводзілася апытанне біскупаў усяго свету. Першы плён гэтай працы з'явіўся ў публікацыі дэкрэта ад 23 сакавіка 1955 года аб спрашчэнні рубрык і ў нормах брэвіярыя, апублікаваных Янам 23 у 1960 годзе у кодэксе рубрык. Аднак, праводзячы толькі частковую рэформу літургіі, Ян 23 прадбачыў, што глыбейшыя прынцыпы літургіі патрабуюць большага вывучэння. Ён даручыў гэтую працу Другому Ватыканскаму Сусветнаму Сабору, які склікаў у той час. Сабор разгледзеў літургію ў цэлым, а асабліва малітвы гадзінаў, з такой дакладнасцю і стараннасцю, з адданасцю і плённасцю, якіх, напэўна, не было ва ўсёй гісторыі касцёла. Яшчэ падчас Другога Ватыканскага сабору мы паклапаціліся, каб адразу пасля абнародавання Канстытуцыі пра святую літургію ажыццявіць яе пастановы. З гэтай прычыны ў самой Радзе па выкананні Канстытуцыі пра святую літургію, заснаванай намі, была створана спецыяльная група, якая на працягу 7 гадоў старанна і рупліва працавала над падрыхтоўкай новай кнігі літургіі гадзінаў. У супрацоўніцтве са спецыялістамі па літургіцы
тэалогіі, духоўным жыцці і пастырскай дзейнасці. Апытаўшы біскупаў усяго касцёла, а таксама многіх пастыраў, законнікаў і свецкіх, Рада і сінод біскупаў на сесіі 1967 года прынялі прынцыпы і структуру ўсёй кнігі ў цэлым і кожнай з яе частак. Таму карысна будзе дэталёва выкласці тое, што датычыць новай будовы і парадку літургіі гадзінаў. Першы пункт. Як патрабавала Канстытуцыя Sacrosanctum Concilium, былі ўлічаныя ўмовы, у якіх знаходзяцца цяпер святары, занятыя пастырскай працай. Паколькі літургія гадзінаў – гэта малітва ўсяго Божага народу, яна была скампанаваная такім чынам, каб у ёй маглі ўдзельнічаць не толькі духавенства, але законнікі, законніцы і нават свецкія. Увядзенне розных формаў выканання малітваў адпавядае асаблівым патрабаванням людзей розных станаў. Таму літургія гадзінаў можа быць дастасаваная да розных супольнасцяў, якія яе чытаюць, у залежнасці ад умоваў і паклікання. Пункт 2. Паколькі літургія гадзінаў – гэта асвячэнне дня, парадак малітвы быў адноўлены так, каб кананічныя гадзіны можна было лягчэй дастасаваць да розных гадзінаў з улікам сучасных абставін жыцця чалавека. З гэтай прычыны была скасаваная першая гадзіна. Асаблівае значэнне набылі ютрань і нешпары, якія з'яўляюцца стрыжнем усёй літургіі гадзінаў, якія маюць характар сапраўднай ранішняй і вечаровай малітвы. Гадзіна чытанняў, застаючыся начной малітвай для тых, хто чувае, можа быць дастасаваная да любой пары сутак. Што датычыць іншых гадзінаў, то малітва на працягу дня была размешчана такім чынам, каб тыя, хто выбірае толькі адну гадзіну з малітвы перад поўднем, апоўдні і пасля поўдня, маглі дастасаваць яе да той пары дня, калі адбываецца цэлебрацыя, не прапускаючы нічога з цыкла псалтыра, размеркаванага па тыднях. Пункт 3. Каб пры цэлебрацыі афіцыя дух быў больш сугучны голасу, а літургія гадзінаў стала сапраўднай крыніцай пабожнасці і падмацаваннем асабістай малітвы. У новай кнізе гадзінаў штодзённы малітоўны абавязак быў крыху зменшаны, а разнастайнасць тэкстаў значна павялічана. Для роздуму над псальмамі былі пададзены шматлікія дапаможныя элементы, да якіх належаць загалоўкі, антыфоны, малітвы псальмаў. Даецца таксама магчымасць захоўваць пры патрэбе хвіліны маўчання. Пункт 4. Згодна з распараджэннем сабору, тыднёвы цыкл псальмаў быў скасаваны, а псалтыр, размеркаваны на 4 тыдні, пры гэтым быў выкарыстаны новы лацінскі пераклад, падрыхтаваным скліканай намі камісіі па новай вульгаце. У гэтым новым размеркаванні некаторыя псальмы і вершы былі прапушчаны з улікам цяжкасцяў, якія яны маглі б выклікаць, асабліва пры цэлебрацыі на нацыянальнай мове. Каб паглыбіць духоўнае багацце ютрані, да яе былі дададзены песні са старога запавету, а да нешпараў песні з новага запавету, якія аздобілі іх быццам каштоўныя пярліны. Пункт 5. У новым парадку чытанняў са святога пісання падаецца багацейшы скарб Божага слова. Чытанні размешчаны ў адпаведнасці з імшальнымі чытаннямі. Фрагменты маюць пэўнае адзінства тэмы і падабраныя так, каб на працягу ўсяго года прадстаўляць найважнейшыя моманты гісторыі збаўлення. Пункт 6. Паводле нормаў, акрэсленых Сусветным саборам, штодзённае чытанне твораў айцоў і касцёльных аўтараў было адноўлена такім чынам, каб падаць найлепшыя тэксты хрысціянскіх аўтараў, асабліва айцоў касцёла. Акрамя таго, каб паўней паказаць духоўнае багацце гэтых аўтараў, будзе падрыхтаваны лекцыянарый тэкстаў на выбар, з якога можна будзе чэрпаць яшчэ больш шчодры духоўны плён.
Пункт 7. З тэкстаў літургіі гадзінаў было выключана ўсё, што не адпавядае гістарычнай праўдзе. Таму чытанні, асабліва агеаграфічныя, былі перагледжаны так, каб паказаць у сапраўдным святле духоўную постаць асобных святых і іх значэнне ў жыцці Касцёла. Пункт 8. Да ютрані былі дададзены просьбы, пры дапамозе якіх увесь дзень і ўсе яго працы прысвячаюцца Богу. У нешпарах чытаюцца кароткія просьбы, складзеныя на ўзор малітвы вернікаў. Пасля гэтых малітваў адбываецца малітва панская. Паколькі яна чытаецца таксама падчас імшы, аднаўляецца звычай ранняга касцёла, калі яна ўзносілася тройчы ў дзень. Паколькі малітва святога касцёла была адноўлена і цалкам рэфармаваная паводле старажытнай традыцыі і з улікам патрэбаў сучаснасці, то вельмі пажадана, каб яна напаўняла кожную хрысціянскую малітву, ажыўляла яе, кіравала ёй, выказвала яе, а таксама дзейсна падмацоўвала духоўнае жыццё Божага народу. Таму мы спадзяёмся, што ажыве дух няспыннай малітвы, якую наказваў свайму касцёлу наш Пан Езус Хрыстус. Сапраўды, кніга літургіі гадзінаў, падзеленая на адпаведныя перыяды, падтрымлівае гэтую малітву і дапамагае ёй. А сама малітва, асабліва калі з гэтай нагоды сабралася пэўная супольнасць, выяўляе праўдзівую натуру касцёла, які моліцца, і становіцца яго цудоўным знакам. Хрысціянская малітва – гэта перш за ўсё малітва ўсяго чалавецтва, якое Хрыстус яднае з сабою. Кожны ўдзельнічае ў гэтай малітве, якая належыць аднаму целу, бо ў ёй спалучаюцца малітвы, што з'яўляюцца голасам умілаванай абранніцы Хрыста, жаданні ўсяго хрысціянскага народу і просьбы ўсіх людзей. Еднасць гэтай малітвы выплывае з сэрца Хрыста, бо наш адкупіцель пажадаў, каб жыццё, якое ён пачаў у сваім зямным існаванні сваімі малітвамі і ахвярай, не спынялася на працягу вякоў у яго містычным целе, якім ёсць касцёл. Таму малітва касцёла – гэта адначасова малітва Хрыста і яго цела, скіраваная да Айца. Таму нам трэба зразумець, што падчас выканання афіцыя мы распазнаем нашы галасы ў Хрысце, а ягоны голас у нас. Для больш выразнага падкрэслення гэтай уласцівасці малітвы неабходна ва ўсіх абудзіць гэтую салодкую і жывую любоў да святога Пісання, якую натхняе літургія гадзінаў. Тады святое Пісанне сапраўды стане крыніцай усякай хрысціянскай малітвы. Асабліва Божаму народу трэба з новай сілай палюбіць малітву псальмаў, якая няспынна суправаджае і абвяшчае дзеянне Бога ў гісторыі збаўлення. Гэта магчыма тады, калі глыбейшае разуменне псальмаў у тым сэнсе, у якім яны выкарыстоўваюцца падчас святой літургіі, будзе ўзрастаць сярод духавенства, а пры дапамозе адпаведнай катэхезы і сярод усіх вернікаў. Чытанне святога Пісання не толькі падчас імшы, але і літургіі гадзінаў паспрыяе няспыннаму ушанаванню гісторыі збаўлення і дзейснаму абвяшчэнню таго, што яна працягваецца ў жыцці людзей. Паколькі жыццё Хрыста ў яго містычным целе ўдасканальвае і ўзвышае таксама асабістае жыццё кожнага верніка, то не толькі трэба цалкам адкінуць усякае супрацьпастаўленне малітвы касцёла асабістай малітве, але наадварот, трэба ўмацоўваць і пашыраць сувязь паміж імі. Малітва павінна заўсёды чэрпаць сілы з чытанняў, псальмаў і іншых элементаў літургіі гадзінаў. Рэцытацыя самой літургіі гадзінаў павінна быць, наколькі магчыма, дастасаваная да патрэбаў жывой і асабістай малітвы. Таму ў агульных уводзінах адзначаецца, што трэба выбіраць час, спосаб і форму, якія найбольш адпавядаюць духоўнаму стану ўдзельнікаў. Калі малітва Божага афіцыя становіцца сапраўды асабістай малітвай, то сувязі паміж літургіяй і ўсім хрысціянскім жыццём праяўляюцца больш відавочна.
Кожная гадзіна дня і ночы ў жыцці вернікаў – гэта своеасаблівая лейтургія, пры дапамозе якой яны ў духу любові аддаюць сябе на служэнне Богу і людзям, далучаючыся да дзеяння Хрыста, які праз сваё жыццё сярод нас і праз сваю ахвяру асвяціў жыццё ўсіх людзей. Літургія гадзінаў выразна паказвае і дзейсна пацвярджае гэтую найвышэйшую праўду хрысціянскага жыцця. З гэтай прычыны малітвы гадзінаў прапаноўваюцца ўсім вернікам, таксама тым, хто не абавязаны чытаць іх. А тыя, хто атрымаў ад касцёла наказ цэлебравання літургіі гадзінаў, павінны штодня з пабожнасцю чытаць яе цалкам, захоўваючы, наколькі магчыма, прадпісаны час гадзінаў. Асабліва гэта датычыць ютрані і нешпараў. Усе, хто прыняў сакрамент пасвячэння і асаблівым чынам увасабляе Хрыста святара, а таксама тыя, хто склаў манаскія абяцанні і асаблівым чынам пасвячаны служэнню Богу і касцёлу, няхай не толькі з паслухмянасці закону і пастырскіх меркаванняў, але дзеля карысці для духоўнага і аскетычнага жыцця імкнуцца да выканання гэтага абавязку. Вельмі пажадана, каб супольная малітва касцёла зыходзіла з агульнага духоўнага аднаўлення, а таксама з прызнання ўнутранай патрэбы ўсяго цела касцёла, які на ўзор сваёй галавы не можа быць іншым, а толькі касцёлам, які моліцца. Таму няхай пры дапамозе новай кнігі літургіі гадзінаў, ухваленай, прынятай і абнародаванай нашым апостальскім аўтарытэтам, Божая хвала гучыць у касцёле нашага часу больш велічна і прыгожа. Няхай яна далучыцца да хвалы, якую спяваюць у небе святыя і анёлы. Няхай яна годна развіваецца ў дні гэтага зямнога выгнання і хутчэй выходзіць насустрач той поўнай хвале, якая праз усе вякі аддаецца баранку і таму, хто сядзіць на троне. Мы пастанаўляем, каб гэтая новая кніга літургіі гадзінаў магла выкарыстоўвацца адразу з моманту яе выдання. Тым часам канферэнцыі біскупаў павінны паклапаціцца аб падрыхтоўцы яе выдання на сучасных мовах, а пасля прыняцця і зацвярджэння апостальскай сталіцай прызначыць дату, пасля якой гэтая літургія гадзінаў зможа ці будзе павінна выкарыстоўвацца цалкам або часткова. Пачынаючы з дня, калі гэтыя пераклады будуць зацверджаныя для правядзення цэлебрацыі на нацыянальнай мове, нават тыя, хто па-ранейшаму будзе карыстацца лацінскім тэкстам, павінны будуць выкарыстоўваць толькі адноўленую форму літургіі гадзінаў. Тыя, хто з застарэлага ўзросту ці з іншых асаблівых прычын сутыкаюцца з сур'ёзнымі цяжкасцямі у захаванні новага парадку, могуць з дазволу свайго ардынарыя і толькі пры індывідуальным чытанні па-ранейшаму выкарыстоўваць цалкам або часткова папярэдні рымскі брэвіярый. Мы прагнем, каб гэтыя нашы пастановы і прадпісанні цяпер і надалей дакладна і дзейсна захоўваліся, нягледзячы на іншыя канстытуцыі і апостальскія распараджэнні, дадзеныя нашымі папярэднікамі, а таксама на іншыя прадпісанні, годныя нават асаблівага ўспаміну і разгляду. Дадзена ў Рыме у святога Пятра 1 лістапада 1970 года ва ўрачыстасць усіх святых у 8-й год нашага пантыфікату. Папа Павел VI.